Памятаеце, як у 2022 годзе беларускаю чыгункаю ішлі эшалоны з расійскай вайсковай тэхнікай і жаўнерамі, спачатку быццам на вучэнне, а потым у адкрытую на вайну ва ўкраіне. Дык вось, беларускай чыгунцы давялося праз суд спаганяць частку крывавых грошай з кампаніяў пракладак Міністэрства абароны Расіі. Ініцыятыва «Супольнасць чыгуначнікаў Беларусі» атрымала матэрыялы судовай справы, у якіх раскрытыя сумы, прозвішчы і схемы кіравання пастаўкамі. Юлія Цяльпук працягне тэму. Толькі 1,5 месяцы таму беларуская чыгунка атрымала рэшту ганарара за перавозку расійскай ваеннай тэхнікі ў студзені-красавіку 2022 года. Асноўны прайс за перавозку тэхнікі Расія аплаціла, але за прастой вагонаў на станцыі Гомель і дапаможныя паслугі кампаніі пракладкі Міністэрства абароны Расіі, таварыствы «Прамдэталь» і «Пульсар» не хацелі сплочваць суму, эквівалентную 840 тысячам долараў, дачцэ беларускай чыгункі кампаніі «Белінтертранс Москва». Арбітражны суд расійскай сталіцы спагнаў базавую суму, і пені з расійскіх кампаній сплачвалі якія 26 месяцаў. Факт, зважаючы на факт таго, што тут маюцца нейкія пракладачныя такія фірмы, канешне, гэта вельмі патыхае на нейкі вялікі карупцыйны складнік, таго, што частка грошай там асела ці мусіла асесці недзе ў нейкіх трэціх кішэнях. Таму, канешне, гэта такая, бандыты бандытам не заплацілі за бандыцкую справу. З матэрыялаў справы, апублікаваных супольнасцю чыгуначнікаў Беларусі, вынікае, што ў студзені-красавіку 2022 года нашая чыгунка правезла звыш 11 тысяч вагонаў з тэхнікаю і 730 з асабовым складам узброеных сілаў РФ. Праз станцыю Гомель прайшло агулам 229 тысячаў тонн ваенкі. Железные дороги Беларуси, они сослужили какую службу для российских войск? Логистическую. Если бы не было такой возможности использования железных дорог Беларуси, то логистика была бы авиационная, либо логистика была бы транспортная. Это бы заняло бы намного больше времени. При тым, што кіравалі перавозкамі ды дыспетчарамі беларускія і расійскія вайскоўцы. Прадстаўнікі ўправлення вайсковых зносінаў узброеных сілаў Расійскай Федэрацыі пастаянна знаходзіліся ў Міністэрстве абароны Рэспублікі Беларусь у складзе групы арганізацыі перавозак, якія разглядаюцца ў гэтай справе. Ажыццяўлялі планаванне і кіраванне імі, валодалі ўсёй паўнатой інфармацыі, якая датычыць вайсковых чыгуначных перавозак у інтарэсах расійскага боку. Хто выконваў загады пад прымусам, а хто халодна зарабляў прэміі за такую працу, цяпер не так істотна. Беларуская чыгунка ўжо трапіла пад заходнія санкцыі, як кампанія-суагрэсар. Выгоды кароткатэрміновыя, канешне ж, у Лукашэнкі ёсць, і тут яны абумоўленыя і тым, што ён не можа іх пазбегнуць, ён, будучы залежным ад Расіі, ён вымушаны ў гэтым удзельнічаць. Яму за гэта, канешне, плацяць, ён за гэта атрымоўвае пэўны доступ на расійскі рынок. Але ў перспектыве нашая краіна панясе куды большыя іміджавыя і фінансавыя страты. І ўсходняя хаўрусніца наўрад ці дапаможа. Финансово Россия – это совсем не та Россия, которая была в 2021 или 2022 году. Конечно же, именно по этой причине она не может содержать всех своих карманных говорящих голов в других государствах. Ну и, конечно же, Лукашенко в этой связи недополучает своей среднестатистической ставки. Не выключана, што недаатрымліваюць і іншыя прадпрыемствы і арганізацыі, якія зарабляюць на забеспячэнні расійскіх геапалітычных апетытаў. Тым не менш яны застаюцца ў бізнесе. Тая ж беларуская чыгунка працягвае вазіць расійскія ваенныя грузы. Супольнасць чыгуначнікаў Беларусі зафіксавала апошнюю такую партыю сёлета ў сакавіку. Юлія Цяльпук, Белсат. Праваабаронцам стала вядома пра не менш як 26 асобаў, якія праходзяць фігурантамі ў справе беларускага гаюна. Іх змясцілі пад варту, яны ў СІЗА. Большасць затрыманых мужчыны затрыманні адбываюцца ў межах крымінальнай справы за нібыта спрыянне экстрэмісцкай дзейнасці. Праваабарончы цэнтра «Весна» падкрэслівае, што ў рэальнасці колькасць затрыманых значна большая. Агулам у гэтай справе адбылося ўжо сама меней 6 судовых працэсаў. Затрыманні распачаліся некалькі месяцаў таму пасля скандалу з выцекам звестак маніторынгавай групы, што займалася зборам інфармацыі датычнай прасоўвання вайсковай тэхнікі на тэрыторыі Беларусі, а таксама адсочвала залёты дронаў у паветраную прастору нашай краіны. Падпісаў мемарандум пра супрацу з лідаркай Белай Русі Вольгай Чамаданавай.
а потым паехаў да Лукашэнкі. Былы прэзідэнт Малдовы Ігар Дадон прыехаў у Беларусь. Навошта лідару малдаўскай апазіцыйнай сацыялістычнай партыі сустракацца з дыктатарам, нашаму тэлеканалу растлумачыў палітычны аглядальнік радыё «Свабода» Валерый Карбалевіч. Хутка будуць парламенцкія выбары. І Дадон адзін лідар сацыялістычнай партыі, і ён прэтэндуе на тое, каб атрымаць галасы электарату. І прыехаў за падтрымкай да Лукашэнкі. Ну і Лукашенко па меры магчымасцяў спрабуе дапамагчы Дадону у гэтай піяраўскай кампаніі. Ну, а логіка Дадона зразумелая. Бачыце, калі я быў прэзідэнтам, то ў нас былі добрыя адносіны з Беларусю, а цяпер я ў апазіцыі, і ўсё, ужо з Беларусі сустрэч ніякіх няма, дэлегацый няма, прэзідэнты не ездзяць адзін да другога. Таму я вярнуўся і зноў у Беларусь. З Беларусю будзе добрыя адносіны, тым больш, што, як кажа Дадон, Лукашенко папулярны даволі ў Малдове. У Беларусі падлічваюць страты ад некалькіх дзён непагадзе. У Магілёве, што пацярпеў найбольш, абвясцілі суботнік. Да яго далучыліся жыхары не толькі гораду, але і вобласці. Але ураганы, залевы, падтапленні праблема не толькі Беларусі. Ці можна ўжо лічыць, што клімат змяніўся незваротна? І як падрыхтавацца да гэтых зменаў, працягне Ірына Драфійчук. У кругладзённым рэжыме электрыкі аднаўлялі наступствы урагану, што ў сераду і чацвер прайшоў над Беларуссю. Наиболее пострадал Могилев. Обесточено 5 линий электропередач напряжением 110 киловольт. За час разгулу стыхіі электрычнасць знікала ў больш як 1300 паселішчах Магілёўшчыны, Віцебшчыны ды Меншчыны. Паводле кіраўніка МНС, сёння электразабеспячэнне адноўленае па ўсёй краіне. Пацярпела ў Магілёве і інфраструктура. Таму сёння тут зладзілі суботнік, на які, са словаў мясцовых уладаў, толькі раніцай выйшлі каля 20 тысяч жыхароў. Приехали с города Кричева. Трое пильщиков, помогать Могилеву. Подлічвае страты і лясная гаспадарка. Было повреждено порядка 1940 гектар, по предварительным данным на сегодняшний день. Наиболее пострадала это Могилевская область, 1800 гектар. Навальнічны фронт прынёс не толькі разбурэнне, але і трагедыю. На Магілёўшчыне ад падзення дрэва загінула 32-гадовая жанчына. Яшчэ некалькі асобаў траўмаваныя. На сегодняшний момент большинство ученых со всего мира как раз-таки заявляют о том, что изменение климата влияет на интенсивность и частоту вот таких погодных явлений экстремальных. Таму найважнейшай задачай для дзяржавы, мяркуе адмыслоўца, робіцца адаптацыя да кліматычных зменаў. Пока у нас есть только адаптационный план в лесном хозяйстве и в сельском хозяйстве. А вот что делать дальше, непонятно. И поэтому, если бы вот все-таки у государства появился такой документ, это была бы уже предпосылка к тому, чтобы говорить, что государство задумывается об этой проблеме серьезно. Сёлета спаўняецца 10 гадоў парыжскаму пагадненню, мэта якога зніжэнне выкіду ў атмасферу вуглякіслага газу. Але кліматолагі ўжо лічаць яго састарэлым і мяркуюць, што цягам некалькіх гадоў сярэдняя тэмпература ўжо назаўжды падымецца на 1,5 градуса вышэй за паказнікі даіндустрыйнай эпохі. Ірына Драфійчук, Белсат. Чацвёрты дзень народзінаў за кратамі. Сёння палітзняволенай журналістцай Ірыне Слаўнікавай исполнілася 55 гадоў. Белсат далучаецца да віншаванняў Ірыне і зычыць ёй як мага хутчэй выйсці на свабоду. Нашу калегу затрымалі 30 кастрычніка 2021 года ў Менскім аэрапорце разам з мужам, калі яны вярталіся з адпачынку. У жніўні 2022 года Гомельскі абласны суд пакараў Ірыну 5 гадамі зняволення ў калоніі і абвінавацілі ў нібыта стварэнні экстрэмісцкага фармавання ды ўдзеле ў пратэстах. На сённяшні дзень, паводле інфармацыі Беларускай асацыяцыі журналістаў, за кратамі застаюцца 38 прадстаўнікоў незалежных медыяў. Пад польскім Беластокам працягваецца фестываль тутака, месца сустрэчы беларусаў ды ўсіх прыхільнікаў беларускай культуры. А ўжо заўтра на імпрэзу завітае і Сергей Ціханоўскі. Вынікі другога дня фэсту падвядзе мой калега Андрэй Сульжыц.
Фестываль беларускай музыкі «Тутака» ў самым разгары. На другі дзень оупен-эйру радуе і надвор'е. На змену дажджу урэшце вызірнула сонейка. І тут на пляцоўцы не спяць самыя раніцы ні арганізатары, ні ўдзельнікі, ні госці, бо праграма насычаная і разнастайная. У розных кутках праходзяць лекцыі, майстар-класы і працуе зона фудкорту. Шмат ремечнікаў, шмат розных кропак НДА, шмат майстар-класаў, занятых для дзяцей, лекцій, дыскусій, канцэртаў з Белосток Music Club, значыцца малая сцэна «Тутака», но і вялікая сцэна «Тутака», якая таксама будзе граць гэтыя два апошнія, на жаль, дні. Сёлета і наш тэлеканал, які выступае галоўным інфармацыйным партнёрам фэсту «Тутака», далучыўся да актыўнасцяў і арганізаваў офлайнавыя сустрэчы з зорнымі вядоўцамі Белсату. І варта сказаць, што жывыя спатканні ўдаліся. Гэтак на лекцыі Цімоха Акудовіча пра таямніцы радзівілаўскіх мапаў быў аншлаг. Лекция была про радзівілаўскую мапу 1613 года. Іх зараз некалькі купілі розныя беларускія ініцыятывы. Мы падумалі, што цікава было б распавесці больш папулярна пра тое, чаму гэты цуд варты нашай увагі. Вось, мы хочам зрабіць цыкл такіх лекцый па польскіх гарадах, і вось тут тэсціравалі гэты фармат. Але яднае «Тутака» найперш музыкаю. Цэлы дзень на малой сцэне адзін за адным выступаюць маладыя гурты. А галоўнае шоу з удзелам Ілі-Ілі, Дзецюкоў ды Крамбамбулі распачнецца о 22 гадзіне беларускага часу і працягнецца до позняй ночы. Мы сёння прэзентуем новую песню под назвай «Пагоня». Гэта песня рыхтавалася як песня гімн футбольного клуба «Пагоня», які існуе ў Варшаве, беларускі клуб «Пагоня». Дарэчы, спадзяемся, вы памятаеце, што нават калі вы не трапілі сёлета на фэст «Тутака», то ўсё роўна можаце далучыцца да фэсту дзякуючы нашым жывым трансляцыям на YouTube-канале Белсат Music. Ну а заўтра нас чакае трэці і апошні дзень. Запэўніваем, ён будзе не менш насычаным. Сюды для нефармальнай сустрэчы завітае Сергей Цігановскі. Пройдуць майстар-класы, пляцення саламяных павукоў, гатаванне куці разам з Марыйкаю Грыц і шмат-шмат іншага. А завершыцца ўсё выступленнем гурта «Наві Бэнд», дуэту Максіма і Олечкі, музыкі «Архаделік». Падрабязней наш тэлеканал распавядзе пра гэта ўжо ў панядзелак. Андрей Сульжыц, Белсат. Лета – традыцыйны сезон актыўнасці змеяў і гадзюк, а ў ліпені іх становіцца ўсё больш. Шмат якія беларусы ўжо сутыкаліся з імі не толькі ў лясах, але і ў вёсках, на лецішчах, а часам нават проста каля ганку ўласнага дому. Чаму так адбываецца і што рабіць, калі вы на сваім шляху сустрэлі змяю, разбіраліся ў наступным матэрыяле. Агулам у Беларусі 3 асноўныя віды змеяў, і толькі адна з іх небяспечная. Гэта гадзюка звычайная. Пазнаць яе можна паводле характэрнай зігзагападобнай паласы на спіне і колеры скуры ад шэрага да цёмна-карычневага. Два наступных віда гэта вуж і медзянка. Дарэчы, медзянка занесена да чырвонай кнігі Беларусі. Яшчэ ёсць у нас такая цікавая безногая яшчарка, верацейніца, і яе таксама час ад часу прыймаюць за гадзюку. Яна мае такі бліскучы колер. Зазвычай гадзюку можна спаткаць сярод бур'яну, дзе рэптыліі шукаюць прахалоду і вільгаць. Ці наадварот, на адкрытай пясчанай мясцовасці і валунах, на якіх яны любяць пагрэцца. Ля жылой забудовы змеі шукаюць схованкі ў старых хлявах, ля парнікоў або пад кучамі дроваў. Здараецца, што гадзюкі запаўзаюць на падворкі ў пошуках мышэй, каб пахарчавацца. Гэтак нядаўна на Лагойшчыне мясцовая жыхарка пабачыла гадзюку ў гаспадарчай пабудове. Каб адлавіць няпрошаную госцю, жанчына звярнулася па дапамогу да ратавальнікаў. Урэшце ніхто не пацярпеў, а рэптылію выпусцілі ў натуральнае асяроддзе. Тебе пополз назад. Стой. Надо нам отодвинуть, чуть-чуть поднять. Яшчэ адзін выпадак блізкага кантакту са змеёй адбыўся ў Лагойску. Тут рэптылія запаўзла да людзей у кватэру. Пасля таго, як яе вылавілі працаўнікі МНС, высветлілася, што гэта вуж. Яго вярнулі ў прыроду.
А вось жыхару гарадзеншчыны пашанцавала менш. Падчас касьбы травы на лецішчы яго тройчы укусіла гадзюка. Дзякуючы своечасоваму ўвядзенню процыяддзя удалося пазбегнуць цяжкіх наступстваў. Высасывать яд не надо, жгуты накладывать ни в коем случае не надо. Какая-то системная реакция крайне редка. Основная проблема будет в месте укуса. Это некроз тканей, это выраженное воспаление и некроз тканей. Укус гадюкі сапраўды не смяротны для чалавека, аднак ён можа выклікаць алергічныя рэакцыі, дадаць непрыемныя болевыя адчуванні. У выпадку, калі арганізм атрымаў шмат атруты, могуць пачацца парушэнні ў працы нырак, печані і сэрца. Нам очень больно, поэтому мы обезболиваем парацетамол и бупрофен и обездвиживаем. И это все, что можно сделать. Ну и ждать помощи медицинской. Это как раз тот случай, когда не надо там самому идти в больницу, а надо сесть на пенечке и ждать, пока скорая приедет. Ну, не двигаться. А шустренькие, молодцы. Каб пазбегнуць непрыемных наступстваў, варта падрыхтавацца да верагоднай сустрэчы са змяёй. Напрыклад, у лес варта ісці ў закрытай вопратцы, мець высокі абутак на тоўстай падэшве. Таксама трэба быць уважлівымі, глядзець, куды ступаеце. Змея там не кідаецца, так як у гэтых фільмах жахаў паказваюць. Яна звычайна добра чуе, і вось калі чалавек ідзе ў лесе дзесьці ці на балоце з нейкай палкай паперадзе, гэтай палкай стукае па зямлі, то яна проста чуе гэта і адпаўзае своечасова. Пацярпець ад змеяў праз сваю цікаўнасць могуць і вашыя гадаванцы, каты і сабакі. Калі іх укусіць гадзюка, неабходна імгненна звярнуцца па дапамогу ў бліжэйшую ветклініку. Ярослаў Сцешык, Павел Алейнікаў, Белсат. І акурат у працяг тэмы ратавальнікі зноў вылоўлівалі няпрошаную госцю. Гэтым разам па дапамогу звярнулася прадавачка крамы «Расток» у горадзе Чэрвень. На месцы працаўнікі МНС хутка ацанілі сітуацыю. Рэптылія паводзілася спакойна, не праяўляла агрэсіі. Змяю ўдалося злавіць без спецсродкаў. Як высветлілася, гэта быў звычайны вуж. Можаце ўпэўніцца ў гэтым самыя. Вашай увазе кароткае відэа. На гэтым у аб'ектыве ў нас усё. Дзякую за ваши упадабанні і каментары. Подписывайтеся на наш тэлеграм. QR-код на ваших экранах, але з захаваннем захадаў бяспекі. А цяпер прапаную агляд матэрыялаў з нашых сацыяльных сетках, а таксама са старонкі Белсат онлайн вашай увазе. Шмат хто з беларусаў, хто калісьці вымушана пакінуў радзіму, цяпер вяртаецца дадому праз эканамічныя цяжкасці, настальгію ці проста ўсведамленне, што чужая краіна не сваё. Але вяртанне не заўсёды радасны і просты шлях. Моя калега Марыя Михалевіч пагутарыла з беларусамі, якія пастанавілі ехаць дадому, а таксама выслухала меркаванне псіхолага. Сваёй гісторыяй журналісткаю сайту падзяліліся Кацярына і Андрэй. Яны пераехалі ў Польшу пасля пратэстаў 2020 года. На пачатку ўсё было ідэальна. Магчымасці для падарожжаў, прыстойны заробак, але з цягам часу пачалі выплываць і мінусы. Рост коштаў, змена стаўлення да беларусаў, стома. Так і прыйшло рашэнне вярнуцца на радзіму. Як зазначае псіхалагіня Наталя Скіпская, эміграцыя гэта насамрэч няпроста. Не адаптаваліся, не ўпісаліся ў новае грамадства ў той час, як удома ўсё зразумела, ўсё сваё. Іншыя не з'язджаюць з гэтай жа прычынай, нягледзячы на небяспеку, пра страх, што не атрымаецца. Але вяртанне гэтаксама складанае выпрабаванне, і на гэты крок адважваюцца праз настальгію і тугу па доме, праз стому ад адаптацыі. Больш гісторыяў беларусаў, а таксама парады псіхалагіні наконт адаптацыі чытайце ў матэрыяле «За мяжой я зразумеў, як люблю Беларусь». Владимир Путин сваім указам надаў расійскай мове статус нацыянальнага здабытку і галоўнага элементу дзяржаўнай ідэнтычнасці і пастанавіў бараніць гэты здабытак ды прасоўваць у тым ліку за межамі Расіі. Калегі з сайту пазнаёміліся са зместам указу, дзякуючы якому Крэмль збіраецца пашыраць расійскі свет.
Не ведаеце расійскай мовы, не вучыцца і не працаваць вам. На ўзровень валодання будуць адмыслова правяраць кожнага, хто прыехаў у краіну. Гэта ўнутры Расіі. Планы ж ёсць і на замежжа. Навучаць выкладчыкаў расійскай мовы, каб тыя, у сваю чаргу, адукоўвалі замежнікаў. Больш за тое, падтрыманне атрымаюць арганізацыі, што прасоўваюць мову ды, цытата, падзяляюць расійскія духоўныя каштоўнасці. Да чаго гэта можа прывесці, можна прасачыць на прыкладзе Беларусі. На сённяшні дзень каля 40% школаў лічацца беларускамоўнымі, але ў іх вучацца ўсяго толькі каля 10% усіх вучняў. І пакрысе колькасць школьнікаў, якія атрымоўваюць адукацыю па-беларуску, няўхільна зніжаецца. Падрабязней пра паступовую русіфікацыю чытайце ў матэрыяле Якуба Хруста. Працаўнікі гарадзенскага заапарку ў кароткім відэа падзяліліся момантам жыцця свайго гадаванца Ільвяняці Сімбы. Ён самы малодшы ў прайдзе, хаця з памеру і не скажаш, што падлетак. Прапануем вам падзівіцца на магчымага караля львінай сям'і. Відэа таксама можна паглядзець у нашым тэлеграм-канале. На гэтым ставім кропку. Дзякую за вашу увагу. З вами быў Віталь Бабін. Да хуткай сустрэчы на Белсаце.